Ён стварыў першую беларускую рэвалюцыйную партыю і выдавецтва «Загляне сонца і ў наша аконца». Быў міністрам асветы БНР і бурмістрам Менска. Цікавыя факты пра Вацлава Івановскага. У 1902 палітык стварыў першую беларускую рэвалюцыйную партыю, а ўжо ў 1903 разам з братамі Луцкевічамі і цёткай Алаізай Пашкевіч выдаў нелегальны часопіс «Свабода». Пазней Івановскі стварае хіба што ўсім вядомае выдавецтва «Загляне сонца і ў наша аконца». Івановскі быў рэктарам Мінскага педагагічнага інстытуту і міністрам асветы ва ўрадзе БНР. Пазней ён удзельнічаў у беларуска-польскіх перамовах і спрабаваў перадухіліць падзел Беларусі. Падчас вайны Івановскі шмат рабіў для нацыянальнага адраджэння Беларусі. На яго пісалі даносы ў СД, службу бяспекі рэйхсфюрэра СС, але дзякуючы добрым стасункам з Вільгельмам Кубы, нямецкім старшынёй акупаванай Беларусі, ён уратаваўся ад абвінавачанняў. Таксама падчас вайны ён уратаваў 2 жанчын-габрэек. 6 снежня 1943 на Вацлава Івановскага напалі невядомыя на вуліцы і некалькі разоў стрэлілі. Бацьку горада пахавалі на кальварыйскіх могілках у Менску.